Прывітанечка, гэта крынж тыдня. Тут мы збіраем і абвяргаем самую махровую прапаганду, якая гучыць з боку беларускіх чыноўнікаў і праўладных журналістаў. Каб быць у курсе, падпісвайся на Еўрарадыё у Ютубе і ў Інстаграме. Кожны дзень там шмат цікавага. Ну а цяпер мы пачынаем. У Беларусь прыбываюць эшэлоны з расійскімі войскамі. У Калінкавічах іх сустракаюць як родных, з хлебам, з соллю і баянам. Своих сберакаем, усіх гостей, хлебом, солью сустракаем, кадиллаки. Привитание мы вам принесли, У той дзень у Беларусі быў шквалісты вецер, які ламаў дрэвы і зрываў дахі. Але мужных артыстак гэта не спыніла. Чаго не зробіш дзеля салдат з іншай краіны. У Беларусі з'явіўся свой Віталь Клічко. І, што характэрна, ён таксама кіруе сталіцай. Вось якія словы Уладзіміра Кухарава працытаваў афіцыйны тэлеграм-канал Мінгарвыканкама. Серьезное поползновение со стороны отдельных деструктивных личностей о том, что как-то они по-своему над этим поработать. Потому что, да, наверное, все-таки... На гэтым фоне Клічко выглядае аратарам. Дарэчы, свой апошні стендап ён выдаў незадоўга до Новага года. З гарним настроєм зустрічаємо новий 2222 рік, 2222. Ну, тут хаця б нешта зразумела. А што меў на ўвазе кіраўнік Мінска? Пішыце вашыя здагадкі ў каментарах. Ёсць такая штука – самаўнушэнне. Калі чалавек шмат разоў паўтарае сабе, што нешта так, ён пачынае верыць, што гэта сапраўды так. А беларускія ўлады апошнім часам з кожнага праса паўтараюць, што людзі падтрымліваюць іх змены ў Канстытуцыю. Но что радует, что они поддерживают тот эволюционный путь развития нашей страны, которая заложена в Конституции. Они понимают. Люди хотят тех изменений, которые сегодня мы обсуждаем действительно, потому что веление времени сегодня говорит о том, что эти изменения нужны. Наши жители очень заинтересованы в том, чтобы он был действительно народным, чтобы он отражал их интересы, и чтобы он потом был в перспективу, улучшил жизнь нашего населения, наших граждан. Змяненне асноўнага закона краіны прадыктавана часам. Такой думкай подзялілася Ірына Луканская, депутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларуси. Дополняется вот таким современным пунктом, что человек несет ответственность за свое здоровье тоже, и это правильно. Паўтараць можна многа чаго. Што каранавіруса не існуе, што 80% за, што перамаглі, што людзі падтрымліваюць. Але колькі разоў не паўтарай, рэальнай падтрымкі больш не стане. Працягнем тэму. Депутат Яўген Зайцаў падабраў удалае слова, каб апісаць рэакцыю людзей на прапанаваныя ўладамі змены ў Конституцию. Потому что люди хотят знать, что сегодня происходит в государстве, какие посывы. Пазывы зразумела, якія бываюць. Ды і якая яшчэ рэакцыя можа быць на ўсе гэтыя бясконцыя размовы пра тое, як добра беларусы зажывуць пры новай Канстытуцыі. Беларускім амапаўцам падарылі футболкі з цытатамі Лукашэнкі. Свае твары гэтыя смельчакі, як заўжды, схавалі за балаклавамі. Але не ўлічылі, што цяпер-то іх можна будзе пазнаць, натуральна, па футболках з цытатамі. Для получения подарков от первого становись! Любимую не отдадим! Байцы дэманстратыўна топчуць сцяг, які ў 90-е некалькі гадоў быў дзяржаўным сцягам Рэспублікі Беларусь. Гэта ўсё, што вам трэба ведаць пра іх патрыятызм. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды.
А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых праўдзівых навінаў.